Спяваць дзеля бяспекі. Напярэдадні навагодніх святаў ратаўнікі адкрылі караоке-пляцоўку ў адным з буйных гандлёвых цэнтраў Віцебска. Такі незвычайны фармат прадыктаваны жаданнем супрацоўнікаў МНС матываваць гараджан правесці Новы год бяспечна. У плейлісце папулярныя песні розных жанраў і часоў. На знаёмыя матывы накладзены новы тэкст, які змяшчае ў сабе правілы паводзін у розных надзвычайных сітуацыях. Такім чынам, аматары караоке не толькі ўздымаюць настрой, а и умацоўваюць веданне основ бяспечных паводзін. Мы решили к проведению акции «Безопасный Новый год» подойти творчески, креативно и не только обучить посетителей торгового центра правилам безопасности, но и зарядить их новогодним настроением. Поскольку погода сегодня не очень навевает нам новогодние праздники, еще не лег снег, поэтому сегодня мы нашими общеизвестными песнями про Новый год, про зиму, но переложенные на лад безопасности, решили поднять градус новогоднего настроения. Такие мероприятия нужны, чтобы никого беды не случалось и все хорошо было. Караоке-пляцоўка з'явілася ў Віцебску ў рамках рэспубліканскай прафілактычнай акцыі МНС «Бяспечны Новы год», якая працягнецца ў Беларусі да 7 студзеня 2026 года.